Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Лідскі замак. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Гісторыя будаўніцтва. Лідскі замак – гэта адзін з такіх самых вядомых беларускіх замкаў 14 стагоддзя. Іх не шмат захавалася, але тыя, што захаваліся, гэта сярод іх, напэўна, Лідскі самы вядомы. Гэта замак, які збудаваны вялікім князем літоўскім Гедымінам. Пачатак будаўніцтва датуецца 1323 годам. Гэта тым жа годам, калі была сталіца Вялікае княства Літоўскае перанесена з Навагрудка ў Вільню. Гэта гатычны замак, класічны гатычны рыцарскі замак, які збудаваны быў нямецкімі майстрамі. Гедымін запрасіў тых майстроў, якія будавалі замкі на кшталт заходняй Еўропы. Аднак усе даследчыкі замкавай архітэктуры яны прыходзяць да высновы, што памеры Лідскага замку значна большыя, чым аналагічных замкаў у заходняй Еўропе. Там даўжыня сценаў каля 100 метраў. Быў першы этап, калі ён быў збудаваны з адной брамай і з адной вежай. Гэта быў замак на сутыку рэкаў Лідзейка і Каменка. З аднаго боку былі балаты, з іншага боку насып і вадзяныя рвы. Такі замак быў даволі непрыступны. І другі этап будаўніцтва гэта канец ужо 14 стагоддзя, 90-е гады, пры вялікім князе літоўскім Вітаўце. Была збудавана яшчэ адна вежа, данжон такая абарончая, і збудаваны яшчэ дзве брамы. Адна брама патаемная, каб можна было у выпадку вельмі складанай сітуацыі гарнізон мог нават выйсці патаемна з замка і перайсці праз балоты і уратавацца, і жыхары гэта замку. І таксама была збудавана унутраная інфраструктура замку. Былі збудаваны галерэі, байніцы, на якіх маглі ставіцца гарматы, таму што пры Вітаўцы вялікім у Лідскім замку з'явіліся гарматы. Андрусь, месца Лідскага замку ў сістэме абароны ВКЛ ад крыжакоў. Сапраўды, такі замак будаваўся не адзін. Ёсць яшчэ як мінімум два знакамітыя замкі, вельмі падобныя. Адзін гэта ў Медніках, Медзінінка, сённяшняя тэрыторыя Літоўскай рэспублікі, а другі гэта наш замак у Крэве. Лідскі замак гэта, ў прынцыпе, цэнтр такой абароны ад крыжакоў. Плюс яшчэ, калі мы уявім, што былі замкі ў Вільні збудаваныя такія, і ў Навагрудку, то мы бачым, што сістэма абароны ад крыжакоў, яна была даволі прадуманая. Скажем так, заходняеўрапейская якасная сістэма, і Лідскі замак быў такім цэнтральным апорным пунктам. Чаму такі вялікі? Зноў жа адкажу на пытанне. Тым, што маглі там збірацца жыхары з навакольнага паселішча, з Ліды самой, якая таксама тады пачала будавацца. І там цікавы момант, што унутры Лідскага замку была стайня для коней. Для абароны замку конніца не была патрэбна, але ў Лідскім замку была на 50 коней, была такая стайня, і нават невялікі конны аддзел мог выйсці ў поле і зрабіць вылазкі. Таму, канешне, гэты замак быў важным абарончым пунктам. Унутраны і вонкавы выгляд. Гэты замак ён уражвае сваёй такой велічнасцю, магутнасцю. Сцены магутныя, асабліва ёсць сцены, якія не абараняліся забалочнай мясцовасцю. Таўшчыня сценаў 2,5 метры. Вышыня 12-14 метраў. Мураваная ёсць цэгла пальчатка, вузкія байніцы. Што датычыцца унутранага выгляду, то там, як я ўжо казаў, была стайня, былі таксама пакоі, дзе жыла варта, былі таксама падземныя склепы, дзе захоўвалася зброя, дзе захоўваліся прыпасы, каб можна было пражыць проста. Ежа, пітво, вада. Канешне, у кожным замку была студня і, канешне, невялічкая капліца, каб можна было маліцца. Замак быў таксама вялікакняжскай рэзідэнцыяй. Там нават было вяселле Ягайлы з Софіяй Гальшанскай у 1422 годзе праводзілася. Таму відавочна, што была такая, як сённяшняй мовай кажучы, інфраструктура для жыцця князя і княгіні ці караля і каралевы. Гістарычны лёс Лідскага замку.
гістарычны лёс быў няпросты. Калі ў 14-15 стагоддзе гэта абарончае збудаванне, і замак ён выконваў функцыі абароны, там было шмат разоў крыжакі імкнуліся яго ўзяць, адзін раз нават захапілі яго, але большасць штурмаў было проста адбітае. То ўжо ў 16 стагоддзі ён губляе сваё абарончае значэнне. На замак нападаюць татары, але штурм адбіты. У замку піша свой тэстамент кароль і вялікі князь літоўскі Аляксандр Ягайлавіч. Але ў 16-17 стагоддзі ягоныя муры пачынаюць разбурацца. І рэч у тым, што некалькі такіх было момантаў. Першы момант гэта сярэдзіне 17 стагоддзя захопліваюць войскі маскоўскай дзяржавы, а ў пачатку 18 стагоддзя шведы. І шведы разбурылі гэты замак вельмі так грунтоўна. Таму замак прыходзіць у заняпад. У часы расійскай імперыі, ўжо ў 19 стагоддзі, замак пачынаюць расцягваць на цэглу. І толькі ўмяшальніцтва там імператарскай археалагічнай камісіі спыняе гэта. У савецкія часы надыходзіць час рэстаўрацыі, які завяршаецца ў 2010 годзе ўжо ў незалежнай Беларусі. Раскопкі і замак сёння. Раскопкі і даследаванні пачаліся ў 70-е гады. На пачатку гэта рабіў археолог знакаміты Міхась Ткачоў, пазней Олег Трусаў і ў канцы 80-х гадоў Алесь Краўцевіч. Вось гэтыя тры археолагі, яны апісалі, што там знаходзілася. Знаходзілі вельмі цікавую рэч, кафлю, знакамітую беларускую кафлю. Значыць, там былі печы кафляныя, якія абагравалі вось памяшканні. Знаходзілі браму, проста знайшлі браму там, дзе было выйсце. Знаходзілі сляды бітваў, зброю, прытым зброю і заходнюю, і беларускую, і зброю татарскую, і гэтак далей. Там быў адзін з палітычных уцекачоў Вітаўта, татарскі хан Джалаладзін жыў у Лідскім замку. Рэстаўрацыйныя працы таксама пачаліся ў 70-е гады, аднак расцягнуліся на доўгі час. І толькі вось дзякуючы праграме «Замкі Беларусі», якая была вось ужо у час незалежнасці, рэстаўрацыя была скончана, і вось працуе гісторыка-мастацкі музей «Лідскі замак». Лідскі замак – адзін з першых мураваных замкаў Вялікага княства Літоўскага. За аснову замка ўзяты тып абарончага збудавання, вядомага пад названнем кастэль. Усяго ў ВКЛ было 4 замкі такога тыпу – Ковенскі, Крэўскі, Лідскі і Медніцкі. Замак-крэпасць у Лідзе стаяў на мяжы славянскіх і літоўскіх плямёнаў на шляху паміж першай і другой сталіцамі ВКЛ – Наваградкам і Вільнай. Археалагічныя даследаванні замка праводзіліся ў розныя гады. Ускрыта каля 3260 квадратных метраў плошчы замкавага двара. Знойдзены металічныя вырабы, шкляны і керамічны посуд, каменныя ядры, вырабы з косці, сабрана вялікая калекцыя кафлі. Знойдзена сарэбраныя і медныя манеты 14 стагоддзя князёў Кейстута і Вітаўта. 22 студзеня 1940 года Лідскі замак атрымаў статус помніка архітэктуры і неаднаразова перажываў розныя этапы рэстаўрацыі. У сучасным замку адбываюцца гістарычныя прадстаўленні і рыцарскія турніры. Раім наведаць. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!